Черговый выпуск спецпроекта нашей редакции и Новогрудской районной библиотеки «Читаем об Радиме» представим разом з навучэнцамі Новогрудскага гандлёва-эканамічнага каледжа, філіяла Беларускага дзяржаўнага эканамічнага універсітэту. Сёння мы прапануем вашай увазе 3 кніжныя навінкі выдавецтва «Беларусь», прысвечаныя тэме Вялікай айчыннай вайны. З вялікай павагай да гістарычнай праўды напісаў сваю кнігу «На Западном фронте летом 1941 года. Люди, события, факты» вядомы беларускі гісторык Барыс Далгатовіч. Кніга прысвечана пачатку Вялікай айчыннай вайны ў Беларусі. Тут прадстаўлена хроніка падзей 71 дня трагічнага і гераічнага лета 1941 года. Напісаная на базе вядомых архіўных дакументаў і новых адкрытых крыніц, выданне фактычна уяўляе сабой новае слова ў гісторыі Вялікай айчыннай вайны. Аўтар раскрывае такія старонкі пачатковага перыяду Вялікай айчыннай вайны, як абарона Брэсцкай крэпасці, баі на Гродзенскім напрамку, абарона Мінска ў чэрвені 1941 года, расказвае пра кровапралітную Смаленскую бітву і баі за Магілёў. Выданне з'яўляецца аповедам пра подзвіг нашых салдат і данінай памяці загінуўшым героям. У кнізе падаецца падрабязны матэрыял як пра гістарычныя падзеі, так і пра людзей беларусаў, у іх кантэксце пра тое, што былі з беларускага роду і камандзіры армій, дывізій, героі Савецкага Саюза і поўныя кавалеры ордэна славы. Выданне напісана скрупулёзна і разам з тым даходліва. Яно вартае стаць добрым памочнікам і ў адукацыйным працэсе. У кнізе беларускага гісторыка Віктара Ермаловіча ў форме пытанняў і адказаў на дакладных гістарычных фактах і матэрыялах разглядаюцца асноўныя падзеі Вялікай айчыннай вайны на тэрыторыі Беларусі, а таксама асаблівасці міжнародных адносін напярэдадні вайны. Выданне дазваляе лагічна прасачыць гістарычны ланцужок падзей, што папярэднічалі пачатку вайны і з'яўляюцца яе сапраўднай прычынай. Аўтар кнігі «Мовай рэальных фактаў» расказвае аб трагічным пачатку Вялікай айчыннай вайны летам 1941 года, станаўленні і развіцці партызанскага руху на акупіраванай ворагам тэрыторыі нашай краіны, аб нямецкім акупацыйным рэжыме і палітыцы генацыда супраць беларускага народа, які выкарыстоўваў гэты рэжым. Значная ўвага ў кнізе надаецца пытанням баявых дзеянняў Чырвонай арміі, накіраваных на вызваленне Беларусі і ўдзеле воінаў-беларусаў у вызваленні краін Еўропы і далёкага ўсхода ў гады Другой сусветнай вайны ад германскіх і японскіх акупантаў. Акрамя таго, у выданні разглядаюцца найважнейшыя гістарычныя пытанні аб велізарных стратах народа Беларусі ў гэтай жорсткай і кровапралітнай вайне. Кніга Ермаловіча «Беларусь у Вялікай айчыннай вайне. Пытанні і адказы» прызначана для шырокага кола чытачоў. Яна можа быць выкарыстана студэнтамі і школьнікамі старэйшых класаў, а таксама настаўнікамі і выкладчыкамі пры вывучэнні гісторыі Беларусі ў гады Вялікай айчыннай вайны. Яна будзе цікавай і для маладых грамадзян Беларусі, іх бацькоў і ўсіх тых, хто цікавіцца айчыннай гісторыяй. У кнізе асвятляецца дзейнасць дзяржавы па ўвекавечанні памяці абаронцаў айчыны і захаванні памяці ахвяр Вялікай айчыннай вайны. Асноўныя формы гэтай дзейнасці, а таксама арганізацыя пошукавай работы ў Рэспубліцы Беларусь з мэтай выяўлення няўлічаных воінскіх пахаванняў і ахвяр войн, устанаўлення даных аб загінуўшых. Гэта кніга-даведнік, у якой сабрана інфармацыя пра ўсе зарэгістраваныя і выяўленыя на сёння брацкія магілы, індывідуальныя магілы воінаў, мірных жыхароў, ахвяр Вялікай айчыннай вайны, таксама мемарыялы, размешчаныя на тэрыторыі Беларусі. Асобная глава прысвечана храму-помніку ў гонар усіх святых, размешчанаму ў Мінску, у якім сабрана зямля з месцаў кровапралітных баёў, у якіх бралі ўдзел беларусы. Кніга «Свяшчэнная памяць вялікай перамогі» будзе цікавая ўсім тым, хто цікавіцца гісторыяй, фактамі аб Вялікай айчыннай вайне, а таксама можа стаць добрым матэрыялам для даследчай працы па выяўленні фактаў біяграфіі загінуўшых. Галоўны пасыл кнігі заключаецца ў тым, што не існуе больш-менш значных помнікаў, звязаных з гісторыяй Вялікай айчыннай вайны. Магіла невядомага салдата, помнік на магіле расстралянай у гады вайны сям'і ў глухой вёсачцы, гэтак жа значная, як і мемарыялы рэспубліканскага значэння. Многія героі вайны ўжо сышлі ў вечнасць, пакінуўшы нам сваё праўдзівае слова. Слова, якое мы не маем права забыць, бо не спазнаўшы і не прыняўшы мінулага, нельга рухацца наперад. Немагчыма будаваць будучыню без надзейнага падмурка, змацаванага трывалым цэментам чалавечай памяці. Мы памятаем, якой цаной заваявана шчасце жыць на зямлі. Гэтым мы абавязаны нашым прадзедам і гераізму, стойкасці, адвазе, нязломнай сіле духу, патрыятызму, веры ў перамогу і бясконцай любові, адданасці сваёй радзіме і народу.
У бягучым годзе наша краіна адзначыць 80 гадоў са дня вызвалення ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Гэта дата знакавая, можна казаць, сакральная для нашай суверэннай Беларусі. Вельмі важна захаваць для нашчадкаў кожны факт і дэталь, якія з'яўляюцца пераканаўчымі доказамі мужнасці і самаахвярнасці, магутнай духоўнай сілы байцоў і камандзіраў Чырвонай арміі, беларускіх партызан і падпольшчыкаў. У летапіс перамогі савецкага народа над германскім фашызмам Беларусь упісала слаўныя старонкі барацьбы з акупантамі, барацьбы рэспублікі-партызанкі, у якой прынялі ўдзел мужчыны і жанчыны, старыя і падлеткі. Сэрца кожнага беларуса пылала гневам і няскоранасцю. Беларускі народ вытрымаў суровы іспыт на існаванне сваёй гістарычнай будучыні, адрадзіў з руін і попелу гарады і вёскі краіны, стварыў сучасную прамысловасць, што з'явілася высновай для яго будучай дзяржаўнай незалежнасці.